Аршанскі Вітэн, як чэмпіён Беларусі, прадстаўляў краіну ў лізе чэмпіёнаў, аднак прайсці кваліфікацыйны этап камандзе не ўдалося. Пры гэтым Вітэн паказаў цудоўную гульню і змагаўся да апошняга. Спярша беларусы разграмілі чэмпіёнаў Гібралтару, каманду Еўропа 10-1. Найбольш складаным выявіўся паядынак з нямецкім Вайлемдорфам. Ён расцэньваўся асноўным канкурэнтам. Да апошняга немцы вялі ў ліку, але аршанцы, нягледзячы на выдаленне і, адпаведна, меншую прастору для манеўру, здолелі зраўнаць 3-3. Гэта значыла, што ўсё вырашыць заключны тур. У ім немцы разграмілі гібралтарцаў 15-0. Атрымліваецца, аршанцам была патрэбная перамога з розніцай у 13 галоў, каб заняць першае месца паводле дадатковых паказнікаў, а менавіта розніцы загнаных і прапушчаных галоў. На жаль, у сустрэчы з гаспадарамі групы, балгарскім Леўскім, гэтага дасягнуць не ўдалося. Перавага Вітэну была вельмі адчувальнай, але лік 14-4 дазволіў заняць толькі другое месца ў групе. Вось так, згуляўшы вельмі якасна і мужна, Вітэн усё ж не трапіў у асноўную сетку Лігі чэмпіёнаў.